А ці чулі вы пра мястэчка Друе, што бадай на краю Беларусі? Давайте пакажу мясцовыя цікавосткі. Адна з галоўных гэта, безумоўна, касцёл на беразе Дзвіны. Калісьці даўно гэты храм збудавалі пры кляштары манахаў-бернардзінцаў. Абавязкова трэба зазірнуць унутр, каб адчуць моц старых муроў. Паглядзець на суседнюю Латвію і зрабіць памятнае фота з гэтым краявідам. Ідэю, дарэчы, падкінуў Уладзімір Караткевіч. Друге цікава і сваёй яўрэйскай спадчынай. Тут захаваліся унікальныя могілкі з роспісамі. Магчыма, больш такого вы нідзе і не ўбачыце. У цэнтры Друі можна дакрануцца да велізарнага валуна. Гэта Барысаў камень, які адсылае нас да часоў полацкага княства. У мясцовай крамкі можна ўзяць каву ці гарбатку і адпачтуць на лавачцы. Гуляючы па мястэчку, убачыце руіны вось такой званіцы. Гэта рэшткі старога уніяцкага храма. Што цікава, побач стаяў велізарны кляштар манахаў-дамініканцаў, ну і касцёл, падобны на той, што месціцца за ракой у Латвіі. Але на гэтым цікавосткі не скончваюцца, бо тут яшчэ 3 царквы, былая сядзіба сапегаў, радавая забудова і маляўнічыя драўляныя дамкі. Карацей, Друю дакладна трэба наведаць, а калі ўжо бывалі, дзяліцеся вашымі ўражаннямі.